Прывітанне, гэта афіцыйны канал Каардынацыйнай рады. Ну а я, вядоўца, Артём Крапісноў. DOS-атакі, чаканне эвакуацыі падчас абвяшчэння вынікаў выбараў. Але давайце падрабязней. Хто ўсе гэтыя людзі, якія прыйшлі ў Каардынацыйную раду, чым яны займаюцца? Ну і самае галоўнае, што будзе з тымі, хто ў новы склад Каардынацыйнай рады не прайшоў? Ну а зараз застаўка. Парам-пам. На выбарах было рэальна горача. Напрыклад, быў зняты спіс «Закон і правапарадак». Далей цытата. На працоўным паседжанні быў разгледзены ліст ад лідара спісу «Закон і правапарадак» Александра Азарова, які не пагадзіўся з прынятым камісіяй рашэннем аб наяўнасці парушэння з яго боку і прапановай самастойна пакінуць спіс. Лично я думаю, что, мое мнение, простите, выскажу, что самым правильным способом сейчас было бы для господина Азарова самостоятельно, как офицеру, принять решение и снять свою кандидатуру из этого списка. Но это мое личное мнение. Я даже не думаю, что как комиссия мы можем выдаваць такую рэкамендацыю для рашэння. Дарэчы, цалкам запіс слуханняў можна паглядзець вось па гэтай спасылцы, таму абавязкова клікайце і глядзіце. И вось отказ от спису. Команда «Закон и правопорядок» провела совещание и большинством голосов приняла решение поддержать Александра Азарова и оставить его в списке. Калі вы не ў курсе справаў, то ў чат-бот плана перамога быў разасланы заклік прыняць удзел у выбарах у Каардынацыйную раду. Плюс, далей таксама цытата. Галасуйце за вашых прадстаўнікоў закон і правапарадак, спіс нумар 5. Ну а далей я працытую Реформбай, каб нагадаць вам гісторыю. В 2023 году Азарова освободили от должности представителя Объединенного переходного кабинета по восстановлению законности и правопорядка, но он продолжил работу при кабинете по плану перамога. В апреле 2024 года Азаров объявил о полном уходе из ОПК и желании баллотироваться в Координационный совет. Однако выборчая комиссия подлічыла, что распаўсюд агітацыйных матэрыялаў праз чат-бот плана перамога нясе велізарную рызыку для беларусаў і беларусак, што парушае правіла па бяспецы выбаршчыкаў. Я скончваю гэтае пасяджэнне таксама на тым, што мы заўтра да 9 раніцы чакаем ад гаспадара Александра Азарова альбо яго нейкае ўласнае рашэнне, альбо заўтра 9 раніцы мы прымаем рашэнне у працоўным парадку, аб чым вас, гаспадар Азаров, як пакуль яшчэ дзеючага лідара спісу закон і правапарадак, мы вам паведаем праз нашу пошту. Усім дзякую. Да. Хорошо. І таму зноў цытата. Станам на 9 гадзіну раніцы 24 траўня камісія не атрымала ад іншых чальцоў спісу ніякіх тлумачэнняў і запытаў па дадзенай справе. У сувязі з чым выбарчая камісія правяла галасаванне па наступных пытаннях: зняць Александра Азарова са спісу закон і правапарадак, для чаго распрацаваць працэдуры, якія пакуль не прадугледжаныя палажэннем аб выбарах. Прагаласавалі за вось гэтыя людзі. Зняць увесь спіс з удзелу ў выбарах. Гэты пункт падтрымала простая большасць. Прозвішча вы можете пабачыць на экране. Ну і трэцяе пытанне: не здымаць ні спіс, ні Александра Азарова. Падтрымаў толькі Ярослаў Бекеш. Вырашана зняць спіс Александра Азарова з удзелу ў выбарах. Што было далей? Выбары. Запіс трансляцыі, дарэчы, можна паглядзець вось дзесьці тут. І людзей было няшмат. Прадстаўнікі ды прадстаўніцы спісаў, але былі і людзі, якія не ўдзельнічалі ў выбарах. І больш за тое, ходзіць плётка, што, мол, Губазік падаслаў шпіёна ці шпіёнку. Магчыма, праз гэта і не было ніякіх пагроз, якія б вялі да эвакуацыі і зрыву абвяшчэння вынікаў выбараў. У любым выпадку ўсё прайшло спакойна. З больш падрабязнымі вынікамі выбараў вы можаце азнаёміцца ў нашым адзіным афіцыйным тэлеграм-канале альбо на сайце Рада Vision. Што хачу сказаць зараз, дык гэта вось такую інфармацыю. Свае галасы аддалі 6723 беларуса і беларускі. Солідарнасць 104 галасы і 0 мандатаў. Воля 432 галасы і 6 мандатаў. Еўрапейскі выбар 605 галасоў і 8 мандатаў. Наша справа 489 галасоў і 7 мандатаў. Голас дыаспора адзінства панад межамі 184 галасы і 0 мандатаў. Незалежныя беларусы 616 галасоў і 8 мандатаў. Блок Прокоп'ева Егорова 1050 галасоў і 13 мандатаў. Каманда Латушкі і Рух за свабоду 2358 галасоў і 28 мандатаў. Хопіць баяцца 226 галасоў і 3 мандата. Краіна для жыцця 61 голас і
0 мандатаў. Моладзевы наступ 598 галасоў і 7 мандатаў. Зараз я вам зачытаў пост з тэлеграм-канала Каардынацыйнай рады, які выйшаў уночы з 27 на 28 траўня. Але ўжо з раніцы паступіла такая інфармацыя. 27 мая падчас размеркавання мандатаў была дапушчана ненаўмысная тэхнічная памылка. Зараз выбарчая камісія апрацоўвае рашэнне. Пасля чаго было паседжанне, і вось такая інфармацыя. Вынікі выбараў дасюль не з'яўляюцца канчатковымі. Першыя карэктыроўкі тычацца моладзевага наступу і нашай справы. Пасля спынення апоўначы галасавання выбарчая камісія неадкладна агучыла яго вынікі, як таго патрабуе палажэнне аб выбарах у Каардынацыйную раду. У працэсе правядзення арыфметычных падлікаў з выкарыстаннем тэхнічных сродкаў была дапушчана памылка, выкліканая няправільным праграмаваннем алгарытму падліку. Лічбы атрыманых мандатаў выбарчымі спісамі наша справа і моладзевы наступ будуць скарэктаваныя. Сапраўдная колькасць мандатаў выбарчага суб'екта наша справа складае 6 асобаў замест 7, а моладзевага наступа 8 замест 7. І гэта не ўсё, што здарылася з нашай справай. Разам з законам і правапарадкам на тым жа самым паседжанні разглядалі сітуацыю нашай справы па пытанню выдалення чаліні са спісу наша справа і невыкананню ў сувязі з гэтым гендернай квоты. Карацей, калі ўсё гэта мовіць простай мовай, то была гендерная квота 40% са спісу, і гэта мусілі быць жанчыны. Калі адсотак меншы, то спіс не можа ўдзельнічаць у выбарах, і вось нешта падобнае і атрымалася, толькі перад самімі выбарамі са спісу вырашыла сысці жанчына, пра што не атрымалася ўсё таму жа спісу наша справа выканаць гендерную квоту. Што ў такім выпадку рабіць, запытаеце вы? Выбарчая камісія прапанавала прадстаўніцы і лідаркі спісу наша справа Розе Турарбекавай ці цалкам зняць спіс, ці папрасіць двух сябраў спіса сысці. Прапанова была ўспрынятая, і ўжо з раніцы выбарчая камісія разглядзела запыты двух чальцоў спіса наша справа на выдаленне са складу спіса. Аднагалосна прынята рашэнне аб выдаленні са спісу Саскевіча Віктара нумар 13 і Андрэя Жукаўца нумар 12. Але лідарка спісу Роза Турарбекава засталася незадаволеная такой прапановай. Ну што, мае даражэнечкі, а зараз застаюцца самае галоўнае, самае салодзенькае, самае важнае пытанне. Хто прыйшоў у Каардынацыйную раду? Што гэта за людзі і чым яны плануюць займацца? Але на гэтае пытанне мы будзем намагацца адказаць у наступных выпусках. І, дарэчы, пішыце вашыя пытанні ў каментарах, але, калі ласка, памятайце пра сваю бяспеку, таму што Каардынацыйная рада – гэта рэальная пагроза рэжыму Лукашэнка. Таму, калі ласка, будьце уважлівыя, беражыце сябе і не рызыкуйце. Жыве Беларусь, і прыбудзе з вамі дэмакратія. Жыве